Inomotu otunum isarapea. Au kunana awizi ieda kunam.お歌様かくうなぐ家たげ。Ini jukai itisas. Adonai tetta waktu ada jirara voi otorikun. Isa uni yu tutti. Ona ananatu onis. Awini ata onis inarachi. Ata itara kyaku. Agemasu nom anoimi. Adonai good. Adarakata aoku. アダマウィ・ジョーンズ、アテイティス・オタドーノマリ、イナ・クーナ。Ateieta kiaji ikas tu zi outrikono. Ite sashiji naku osis tas tu awizi atashi shikas tu tu.
아티미지 아키아네 캡 아고지 아타사지 이니리소 오운토리코노 아위지 아타드아리 예타스티레 객 오 토리코노 아갸뚜 토리코노 아나바겸 이즈듀 아다투 아다두 아리에 타스티레 객 이나라지 예타스테아투지 유렛네 아큐포 아타케나 레리소 오니지 아라자티오네 아티스 뉴포크 예테무 인트리쿠노 오모 투난 아위지 아타케네 카제니 이테 타스티리케 오토리쿠노
Anabagam izu du adatu adadu arie tas tirekek inaraz ye tas de astuzi. Atatu yari ite sakazi au kufo o turikono are oto.役に相当Atatu yari ite sakazi au kufo o turikono are oto. Atadu ian ihedara hastim. Adam o turikuno awizi.
アティメティスナットアキャナゴーミューレセセビュークーズィアウィズィアゲタドゥヤティシソースティムオーノーズイオトリコーノアケタナイクトゥアゴートゥカラゴジクティアダムアキイソニモスオニアトゥオニュレティスエゲクイエデエソニレアタシズイネクアタドゥイアネサクドゥイノイズアウクスネジオトリコーノ
Agadu Torikuno, Atisudu Mirazi Oknag, Abiadu Taragianastu, Idinirazi Adam. Yeti Saza, O Nirazi, O Torikuno, Awizi.
Ietisa kias natu oirata akena mak. Gata kiatti yetno sa o tumu. Atu niji ieho o niakia inetu on trikono awizi. Esau, Esau. Esau, Esau. Esau, Esau. Esau, Esau. Esau, Esau. Atu u anigomav o imagak ono. Iesi inotugo ye harozi o nustisiazi. Ya no tu catnek ye tesmatic. Inotu karicum awesi.
リバース。あれやりつあれトリックアトゥウアニゴマブオイマガクオノイエジイノトゥゴイエハロジオヌスティシアジヤノノトゥキャトネクイエテスマティクイノトゥカトゥアウエジアティサザックオイマガクユロクイエダボズイオントリコーノアウィズイアトゥネキャミキャクオーソーボーイオントリコーノアウィズインイシツダクイタラトゥアタドゥイヤンイエウェドウモイオントリコーノイエワーロアトゥムージアウィジユラレトゥイエバレサウォクークートゥイテュイシツダオントリコーノオウトゥキュレビュークーズオラトゥアタドゥエアノヤスティアップバッチ
アタトゥイ、オーノーブマカー、オーニラキャベータ、ラミエジ、オートリクーノ、イエターラステジ、オーノーダック、アヒノロクイノーズイ。
Jedja! Sara goikkiasi, trikono. Akiana lere kyuzekkai, eda latara, edas chupok adisazi.
Darasebo, Yakutu Yuli, Yanoziarote, Aoyuku. Ya, Akastiata. Toriko, Yadia no Kitty. Ari, Inik. Aratuzi, Otetara Lastuzi, Arakastakaru, Inokia, Ataduro Kutuzi, Yanomot Katunek, Aokuzi. Nezo, Yanevi Atelatis, Agukui. Aonari, Aututu, Keo no Nita, Agokuzi, Adutu Kuno, Otazi. Isai.
Radio. Ya dito.
closely. Aunalik, Aututu, Keononita, Agokuzi, Adutu Kuno, Otazi. Aunalik, Aututu, Keononita, Agokuzi, Adutu Kuno, Otazi.
アタキャティジナミチオツリコーノソーネキャディサトゥオニキジアナステビュークートゥアウィジ
アップバッジ。
Vi har diktet ut. Våkner! Gi det natter!
アティエテーボイナキナンオトリクーノToriko, Ati Sodu. Вітаю всіх. Кажись, у меня был замьючен микрофон всю эту трансляцию. Зараз я чекну. Так, был замьючен. Ну, ладненько. Вось. Калі вы не ведаеце, чаму я тут так медленно прохожу, я намагаюсь выбіць все ачілкі. Вось. У гэтай гульне. Но я ўжо не выбью одну. Вось. Потому что я уже пропустила ў пачатку некаторыя падказкі. Тут вось гэтыя падказкі, якія гаварыць галоўны герой, гэта таксама collectibles. Іх таксама трэба збіраць. Вось. У нас зараз Трыко з'еў.
какие-то флешбеки, не флешбеки. Что гэта? Руны. І калі я нажимаю на кнопочки, яны прападаюць. На любые кнопочки можно нажимать. Просто заспамить. Toriko. Тут вельмі мала дыалогаў увогуле, но калі вам цікава, што ён тут гаварыў у першай часткі. あぐいまがくあてえとあひのろくいのぜあぎゃてごまう Ён зараз сказаў, што люстэрка не знайсці тое з дапамогай якога мы маланку вызывалі з хваста Трыко. Вось. Но мы карацей. Мы прачнуліся ў пяшчэры. Хлопчык толькі чуў пра гэтых тварын з сказак, вось, пра вось такіх вот, і ніколі не верыў, што яны існуюць сапраўды. Вось. І што па казкам яны едзяць дзяцей. Вось. Фона, кота, псы. Вось. І мы яму дапамаглі. Гэтаму грыфона катапсу, і зараз ён хадзіў за намі, но да гэтага моманту, пакуль ён сюды не прыгнуў, і вось гэтая штука не пачала штосьці ізлучаць, і ён не стаў чырвонавокім і нас не з'еў. Вось. А калі мы зараз прачнуліся, у нас гэтага люстэрка ўжо няма, якое мы знайшлі ў пачатку якосьці то ли магіле, то ли свяцілішча якімсьці. Вось. Ну і мы зараз будзем працягваць. І так як я, дарэчы, як я ўжо сказала, я тут намагаюся забраць усё. Я зараз чакаю 3 хвіліны падказкі. Вось, і потым мы ўжо пойдзем далей. Вось, таксама тут у Collectables, каб атрымаць ачыўку, трэба збіраць все бочкі, якія Трыко ёсць. Вось. І яшчэ тут є такія рэчы, як дзіркі, куды Трыко можа засунуць голову і так міла там, кароче, быць. Вось, гэта таксама трэба рабіць. Трэба яго заставляць, каб ён у гэты дзіркі суваў морду, пысу. Вось. Як-то так. Ну, гэта мой першы стрым зараз з PlayStation. Так што прабачце за тэхнічныя праблемы. Ну, добра, што я пабачыла. Лепш позна, чым ніколі. Вось. Так. І так як я з PlayStation перед тэлевізорам, у меня тут мікрафон немного ў дзіўнай пазіцыі стаіць. Так што прабачце, калі вы будзеце чуць, як там я перамінаюсь. Окей, идем далей. А яшчэ было б круто, калі б я выбіла ачыўку дзеля якой я павінна не паміраць ніколі, ні аднаго разу. Вось, но гэта вельмі цяжка, таму што тут вельмі вялікі рандом, Трыко можа проста там не дапамочь, калі трэба будзе. Або там я сама магу выпадкова
прыжок націснуць, вось, і хлопчык проста не схваціцца за гэтую, за штосьці і ўпадзе нафіг. Akari etizi, oisonichi, ai oroi, онози, авизи. Штосьці мне падказвае, што сюды мне лепш не лезть. Штосьці тут дрэннае. Так, тут, по-моему, можно вылезти, а тут у нас тупик. Окей. І калі вы тут здзіўляецесь, чаму у меня гульня ідзе ў 60 кадрах, это таму, што у меня есть дыск, і я пакуль не ставіла патч. Вось. То бок гэта версія гульні 1.0. Яна можа быць з багамі, нават не можа быць, яна і є з багамі, і тут мы дойдзем да аднаго бага, якой тупа крашыць гульню, і мы не зможам далей прайсці без абнаўлення. Вось. Но пакуль мы можам, я вось хацела паказаць, як гэта выглядае ў 60 кадрах. Вось. На PlayStation 5 яна працуе ў 60 кадрах. Вось. На 4 яна не будзе ў 60, калі што. Вось. Мабыць, на прошке, но я не ўпэўнена. Так, а по тому боку мы цікаво можем стрибнуть? Трико, допомагай. Я лепш на ім буду. Так, спокойно, спокойно. Все добро. Мы всех перемогли. Ура! Дякую, Трико. И что ты больше нас не ешь? Только не повертайся, плюс туди. Угу. Идем, идем. Так, а что у нас тут? Эх, простора.
Дзякую. А тут нічога няма? Тут нічога няма. А, я магла адсюль таксама сюды папасць. Ну ладно. Будзем ведаць. Ну нічога, так нічога. Абярэжненька. Ой, як гарна. Дарэчы, мы намагались Трыко адправіць назад, но ён не хацеў, ён шоў за намі. То бок ён як-то да нас добра ставіцца. Скок. Ой, ой-ой-ой. Давай. Ура! Куда побег? Трика... Угу, дякую. Ой. Тримайся, хлопчик. Что там? Вежа? Вежа. На якую нам трэба пакрычаць? Ідзем далей? Ідзем далей. Ёп. Что тут? Кизи ишмач идеро, анигумау, ахюкау, ом. Зараз, каб атрымаць наступную падказку, нам трэба 25 секунд паглядзець на гэтую скрыню з гэтым дымам.
Iete ti sotu rotu o bastu imokije. O yatu inastek o toriku. І зараз ми чекаємо 88 секунд, каб у нас і апошняя тут падказка будзе. Вось. Пасля гэтай падказкі у нас будзе наступны коллектаблс. Тут трэба будзе зрабіць, каб Тріко прасунуў голову ва все 3 вось гэтыя дзіркі. Вось. Ata kianizi, otu yarana, onu bastu, otorikono. Ate mizi, otu imotu, oiroku nozi, akeno hizi awisi. Стоп. Давай сюди. Ладно, опошня. Не опошня, а вось гэта. Центральную. Угу. Так, а як сюди попасть? Як туди трапить? Зверху, мабуть. Ага. Добре. Iete ti sotu rotu o bastu imokije. O yatu inastek o toriku. Обережненько. І що? Нема їди. Все, далей. Идем далее. Ты ведаешь, куда? Ой. Будь здоров. Ну ладно. Ты ведаешь, что тебе робить. Давай. Ён захварэў. Капец. Давай, прыгай. Будь здоров.
Ладно. Ну, давай, давай. Да. Обережно, обережно. Так. Все. Мы на месте. Ну, дякую за то, что мы соизволили сюда стрибнуть. Только мне... Дякую, дякую. Так. Угу. Нет, трика. Я жива. Фух, мы это зробили. Ура! Добрая живёлка. Водичка. Мы помоемся. Так. А я думал, тебе не подобается вода. Что там? О, яшчэ один сябр. Штосьці нашему катану гэта не падабаецца. Ну ладно. Идем далей. Внутри-ка все спокойно. Спокойно. Я его не буду кормить, только тебе. Все, успокоились, пошли. О, я памятаю гэтае месца. Так, ну что, мы будем стрибать? Не будем. Нават за бочкой. А по мне считаю, что тут вельми легко просто улететь в пропасть. Угу. Дякую. Так смешно глядеть униз. Ой. Не, давай.
Мы лезем, лезем, лезем. Так, тут у нас сколько бочек? 2. Угу. Так, дзесьці тут павінна быць першая. Толькі я яе не бачу. Так, абярэжненька. Вось яна. Так, тут же не пропасть, не пропасть. Ну, я попробую. Пожалуйста, слови. Ну ладно, добре, что она хоть не у пропасть упала. Зараз другую скину. Так, ну эту хоть поймаешь? Ура! Но все равно вниз разлезть за первой бочкой. Их. Главное, обережненько. Вниз, вниз, вниз. Угу. Вось про гэта я и говорила, что гульня захотела. Так, давай. І калі хтосьці хоча запытаць, навошта я чекпоінт перезапустила, ну тому што у меня бы все ровно тут бы і павярнула бы сюды, а па-другое, тады ў мяне є шанец выбіць ачыўку, ну ні разу не памерэць. А калі б я памерла, то смерць бы палічылась, а так яна не будзе лічыцца. Ну, калі я буду паспяваць вось так вот нажимаць у менюшку выходзіць перед тым, як я памру поўнасцю. Вось. Так, ну что, дубль 2. Так, ну что, ты готов? Давай. Ура! Ты готов? Ура! Смачно есте. А далей у нас будзе вельмі цікавая бойка. Цікавий момент. Так, обережно. Угу. Добрая праца, Тріко. У нас нічога.
Далей мы будзем выбіваць трафей, дзеля якога трэба будзе ў ворагаў кідаць бочку. Вось. І мы проста будзем гэта рабіць такім чынам, што мы проста кінем бочку, павернемся, кінем бочку, павернемся. О, цікава, гэта лічыцца за гэтую, за норку, у якую трика прасоўваць пысу, або не. Давай. У гайці няма. Ну што, тады ідзем далей. Угу. Ладно, идем далей. Трико. О, першая ачыўка уже тут. Не-не-не-не-не. Ой, я ўсё роўна буду зараз рестарціць гэтыя чекпоінты, каб точно была ачыўка з бочкай. Ну, тое, што я кідаю ворагаў. Бочку або шклянку. Не спрацавала. Ну чаму ён не можа ў іх пападаць? Мы тут надоўга. Мимо. О. Ладно. Идем далее. Ей, падай. Я рестарчу, перезапускаю чекпоінт, таму што гэта проста лягчэй, чым там бегаць навакол них, штосьці там намагацца зноў гэтую бочку падняць. Мабыць, трыку іх тады ўжо всех заб'е, і у нас будзе аўтазахоўванне, і ну гэта не вельмі. Мимо. Не вельмі зручна. А тут я точно ведаю, што вось я беру бочку, і одна спроба у меня точно є. Так, дзякую.
Так, иди. О, є. Найс. Гэта нават прасцейча, чым тут змагацца з імі або штосьці такое. І гэта трэба зрабіць у суме 20 разоў. Ну я ў сваёй прошлай праходжанні гэта рабіла. Просто, ну не так, не фарміла, а просто. То бок, мабыць, у мяне 15 залишилось, або штось такое. Як добре працює. Ладненько. Мимо. Угу. Боже, хна. Найс. Так. Далі. Ідзем. Я пачакаю, пакуль ён пачне кідаць прям кап'ё. Таму што ён так робіць яшчэ крок наперад. Ой, я думала, ён упадзе. Вось так бы спачатку. Не. Так, ну я уже зрабіла разоў 5 точно я зрабіла. Мне здаецца, нават больш. Мне здаецца, нават 10. Ну ладно, 5. Будем далей лічыць. От 5. Не атрымалось. Шесть.
7. О, не, он сейчас гэтага забьет. 8. Треба было перезапускать, потому что гэта апошні ворог уже застаўся. Восемь это было, по-моему. Тын-тын-тын. Девять. Десять. Не. мимо. Знову мимо. 11. Кидай. Nope. Двенадцать. Блин. Капец. Давайте кто-нибудь. Нет! Тріку. Тріка, дзякуй. Вось пагэтаму гэта гульня і цяжкая. Яна рандомная, Тріко можа зрабіць просто ўсё, што заўгодна. Ён можа нас так просто запуліць куды-небудзь у пропасць. Дзякуй, хлопчык, дзякуй просто за твои скиллы. Тан-тан-тан. Ну, хоць хутка павяртаемся. Ну, чаму ўсё просто міма?
Я не ведаю, што гэта за праклён тут працуе. Горш было только у Ведьмаре 3. Гэта ачыўка на хедшоты, гэта просто... Аллилуйя. Ура! Мы выбили ачыўку. А зараз я все доброе. У меня все доброе атрымліваецца. Так, бочечка, кушай. Кушай, пока я тут буду зараз доставать. Так, что у нас далее? Так, далей. Идем далей. Угу, я бачу. Ты все добре стоял, пробач. Угу. Добрая мысля. Ну что, прыгнешь? Ладно, я сама. Ты там идешь, не? Ой. Давай, давай. Тихо. Дякую. Так, все добре. Запаковуємо. Все добре.
Все добре. Все, пошли далее. А, я тут могла пробегче. Ну ладно. Будем ведать. А. Окей. Я памятаю гэтае месца. Я не хочу сюда ісці. Тут нічого. Окей. Я просто пам'ятаю, що тут зараз буде, і гэта проблема. Хвост. Так, мабуть, на яго залезть. Не. Мабуть, тут штосьці є? Ні. Нема. Ну, я тут просто упаду. Так, так. Ну, є теорія, що туди можна, ну, по-моєму, нельга. Ну, ні, ён не допрыгне. Сюди, сюди. Ну, не, я не прыгаю. Угу, тут только спуститься вниз можно. Я штосьці тут не пам'ятаю нічого. Так. Ну ладно, наприклад.
Ну тут мы ні за чого не зачепимся. Ладно. Не, я не хочу прыгать. Угу. У нас есть окенце, балкон. І ось тут ось. І так само нічого нема. І ми ні за чого не зачепиться ні за що. Вітаю, Люсі Севенвелл. Я тут не пам'ятаю, що тут робити. Тут тріка перещемілі хвост, і тут нікуди нельга пайсці. Вось. Все, я слепая. Сорі, я слепая. Окей, зараз будем бегче. Ой, боже, хнахвоздово — это самое дрэнное место, куди можна причепитися. Ну все, я на його спині. Я у безпеці. Зараз Трика тут все порішає за нас. Спокойно, спокойно.
Все, жывёла супакоілась, можна ісці далей. Зноў зараз будзем файціцца. Бежим. Прабач, Трыко. Зноў прыйдёцца з табой гэта зрабіць. Ура! Добби свободен. Все, идем далее. Ой, ён зараз зноў злой. Потому что тут вось гэтая пачвара. Ой. Ау. Все. Да, побачення. Тут бочка. Гэта ежа для Трыко, для нашага кота, грыфона, сабака, пташкі. Вось. Рагатай. Яго і карміць таксама трэба. Ну і плюс гэта коллектаблс. Я гэтую гульню ўжо праходзіла много разоў. Вось. Но ў мяне няма яшчэ платіны. І няма яшчэ там усякіх бонусаў за тое, што ты збіраеш все коллектаблс. І вось мы зараз тут будзем усе збіраць бочачкі, усе будзем збіраць. Нічого, кушаць будзем. Я тут. І калі вам здаецца, што ён фіолетавы, то вам не здаецца, таму што я яго пакрасіла. Вось. Пры першым праходжанні гэта нельга зрабіць, но калі у наступных можна. Я яму яшчэ вісюльку павесіла, якую таксама даюць пры наступных праходжаннях. Ну, здрасце. До нас завітаў чалавек, і ты нават не будзеш лавіць у палёце? Все. Ось такая вот наша жывёлка. У яго є крылы, но яны штосьці не працуюць. Вось.
Ну что, идем далее. Мгм. Ой, а погладить это? いそういそう Гладиться мы любим. Покуль я тут читаю, что на какие наступные у нас коллектаблсы будут. А все. Пошли. Трико. Мне просто здається, ён тут може пролезти, потому что яны так. Яны як кошачья дверь. Так. У нас, я ведаю, что тут бочечки. А, не, вот бочечки. Давай. Вот это вот разбей. Ну, ён запутался ў 3 колоннах. Гэта для яго нармалёва. Вось. І калі што, я гуляю ў непрапатчаную версію 1. О! Бочечки 4. Цэлыя 4 бочечки. Все, зараз кушаць будзе. Torikuno, ite kasato wizi, ikastani wizi. Ye aho wizi, atiketan, inoi aro netu, agishio nizi. Yete sogazi, inoika, agiata o liari. Yete ninaf, autorikono, atiajik, ino tuku, o obastu netebazi, intorikuno, a wizi. Ну, дарэчы, ён зараз сказаў, што мы столькі зараз уже прайшлі з гэтым зверем, што ў нас з'явілось разуменне адзін аднаго. Вось. І з яго дапамогай мы змаглі далей прайсці. Ну, мы зараз паглядзім, зможам мы далей прайсці. Трико. Я ведаю, што тебе спадабалось разбіваць коробкі. Может быть, ты покушаешь? Эй, ладно, нам гэтая бочка падабаецца лепш, чым тая. То, что я даю, мы просто мимо проходим, а то, что лежит просто так, а все. Все, кушай.
давай. 言おうが Atan. Inoi ari kedinizi. Uduig onizi. Otrikono. Акунетана. І тут можна яго чысціць пёрышкі ад крыві. Вось. Акуирнези. Акаронету. Интриконо. Агодан. Апмач. Ейрози. Авизи. О, не, ну навошта ты спрыгнул? 家ほくぜ やってやるだろうやりたい Я бачу бочку. 家によ行くぜトリック Угу. Ты так само яе кажись пачуў. Давай. У тебе атрымаецца. Опа. Так. Бе-бе. Одну секунду, Трико. Я себе штосьці зламаў, но я до тебе доползу. Только не уходи. Угу, угу, угу. Ура! Ну что, готов? Кажись, не готов. Еп. Так, наступная бочечка у нас. Угу.
Так, все, мы скушали. Едио. Аппавачи. We are Туда. addicted. We are addicted. Угу. Ми бачимо. Ой, я бачу наступну бочечку. Ну, ладненько. Я не то я хотела зробити, ну ладно. Walk. Едио. О, Так, сюда. я сбили. Тут бочечка. Давай. Ой. Yeter. İktir. İktir. İmıtır. Ось там ось бочечка. Ну ты ж можешь. У Yeter. нас тут бочечка, твоя еда. Так, только не прыгни назад. О, о. Добре, добре. Ой, ой. Ура! Ой, мы нават поймали. Так, ну все, идем далее. Ладно. Так, сюди мне треба. Угу. Давай, давай. Ура! Так, куда теперь? Ну, полезли сюда. А тут нічого нема цікавого. Ні. Ой. Ой, я пам'ятаю гэтае месца. Угу.
Фух, так, зараз трэба будзе хутенька подтянуться и отчинить дверь, каб трыка пролез, и тут их всех замочил. Давай, пролазь, пролазь, пролазь. Найс. Все добре. Угу. Идем далее. Ну же. Угу. Мы побачили. Дякую, дякую, великий. Угу. Мне питання, куди мені йти. Так, где лепш? Тут спуститься, або... Не, лепш там далей. А мы тут не зможем. А мы там так само не зможем. Питань. А, все, я бачу, де ми зможемо.
Хто зрабіў школьніку татуіроўкі? Ён сам не ведае. Ён тут прачнуўся калі з гэтым зверам. То ён сам пабачыў сябе татуіроўкі. Падай, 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 падай. Фух. Вось. І ён сам быў здзіўлены, таму што ён не памятае, адкуль у яго татуіроўкі. Вось. Так, ну тут зараз будзе складней. Мабыць, нават прыйдзецца зрабіць круг. Ой, точно прыйдзецца зрабіць круг. Нет, нет. Ну, я паспрабую, но я адразу бачу, што ў меня не атрымаецца уже. Лезь, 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 лезь. Фух, ён пролез. Вітаначкі, прыемна бачыць, слухаць. Таксама мне прыемна бачыць цябе, дзед Максим. Угу. Так, все. Угу. Выглядае быццам все. Так, спокойно, спокойно. Успокаиваемся. О, і дякую так само за фоллоу. Ось. Так, все, идем далей. Давай. Я спадзяюся, ён пабачыў. Угу. Ён бачыць. Ён ідзе. Ура! Угу. Нічога няма. А тут, дарэчы, можна будзе зараз хутка спусціцца. Ты идешь? Ладно, мы не спустимся хутка. І нашаму катапсу не падабаюцца вось гэтыя люстэркі. Так што мы іх зараз убираем. У яго глаза чырвоныя становятся. Все, все, пошли. Так, зараз нам трэба будзе прыгаць. На кого ты там орёшь? Тут никуда нельга. Ну давай. О. Працягваем наше падарожжа.
Не-не-не-не. Хаця так, мабыць, і сюды. Угу. Ну, далей. 上で行くとレディオ Так, ну вниз я спадзяюсь, он сам уже. Так, спрыгни. Ой, все, полез. Так, что у нас тут? Что? Все. А назад уже нельзя. Зараз мы будзем чакаць вельмі доўга. Вось хвілін 5 падказкі. Таму што ў гэтай гульні падказкі гэта калектаблсы. Вось. То бок іх трэба збіраць. У мяне апошняя падказка была... Ой, что ты мне мешаешь? Atimetisizi, atisakastu, aukuilnezi, akaronetу, intrikun. Вось гэта номер 28, пасля гэтага будзе номер 29. І каб яе атрымаць, мы павінны тут проста вельмі доўга тупіць. Вось. І ніяк не ўзаемадзейнічаць з трыку. Но так я ведаю, што нам трэба зараз, мабыць, вось тут вось пралезть на калону. Або з трыкай якасці вось наверх туды стрыбнуць. А, не, па цэпе проста наверх пралезть. Окей. Пролезем. Вось, глядзім пока на нашу жывёлку, якая гуляецца. Что? Угу. Там штосьці є наверху, так.
Atimetisnatu Akianakinam Inaho Noji Awizi. Вітаю, Лепус. У інуітаў, напрыклад, калі дасягаюць сталасці, дзецям робяць тату на твары. Усіх вітаю, так. Я тут зараз стаяла і нічога не рабіла, таму што тут падказкі таксама лічацца як коллектаблсы. Вось. Я намагаюся іх всех сабраць. Я прапусціла у самай першай зоне, ну і гэта калі можна будзе ў новай гульне плюс павярнуцца вось і іх дабіць вось. Ну, то бок там немного зусім. А так, мы зараз тут будзем вельмі доўга чакаць, напрыклад, калі мы дойдзем да чагосьці. Каб нам далі падказку. Вось. Ой, японская гучка, респект. Не, гэта не японская, а тут вымышленыя языкі. Во всех гульнях гэтай студыі, гэта, як казаць, тут несапраўдныя, як казаць, тут, типа, несапраўдныя народы, несапраўдныя гэтыя языкі, гісторыя, ну, то бок. Я якраз у Ghost of Tsushima гуляў таксама на японскай, бо ангельская зусім не пасавала, но часцей за ўсё абіраю аўтэнтычную гучку. Ну і мне падалася японскай. Тут яна такая, ну, ніхто не ведае, што гэта за мова, то бок. Так, што я адчыніла? Я не бачыла, што я адчыніла. Мабыць, стрыку трэба было спрыгнуць. Ну ладно. Зараз тады ўніз. Ну, яе ніхто не перакладае. Вось, гэта як Gravity Rush. Таксама японская гульня, дзе... Так, давай сюда. Дзякую. Всё, можаш стрыбаць. И калі вам падаецца, што ён немного фіолетовый, то так, Трико немного фіолетовый, потому что гэта не першае праходжанне, у меня доступны всякие бонусы, напрыклад, я могу яго размаляваць вось рознымі колерамі, і таксама у хлопчыка іншае апрананне, чым у звычайнай гульне. І у Трико я таксама павесіла бирюльку-вісюльку на шею. Ну, зараз не бачна, спереди только бачна. Вось. Трико, дякую. Дай мне, плиз, тебе спрыгнуть. Ура. Тут же нічога, так, нічога нема. Так. Gravity Rush я праходзіў на стрыме або закінуў, бо чамусьці з дэлюксавага плюса нельга ніяк змяніць мову, а яна там расійская, і я што не рабіла, тэкст расійскі застаецца. Вельмі валіповая. А калі змяніць мову кансолі, то таксама ён заставаўся? Ну, проста гэта такое самае.
што можна зрабіць. Вельмі вальбовая. Так, згодна. Так, ну зараз трэба якімсьці чынам гэтую зняць. А як? А, все, бачу. Падаем. І зараз мы будзем вельмі доўга чакаць 2 падказак. Першая будзе праз 3 хвіліны, вторая праз 2 хвіліны. Або таксама праз 3. Вось. Так што мы можам пакуль пачаць. У мяне яна была расейская спачатку, потым я змяніў на ангельскую. Чамусьці нічога не змяняецца. Халера ведае, чаму рэгіён. Турцыя. Ну, хз. Шчыра кажучы, у мяне набытая на расійскім рэгіёне Gravity Rush 2, сапраўды не першая. Першую я гуляла на Авіце. Вось, калі яна толькі выходзіла. І на Авіце ўвогуле ў яе не было расійскай у першай часткі. Другая таксама ёсць, але я яе не прашэўшы не запускаў. Я, шчыра кажучы, нават не памятала, што там у першай, у другую спачатку пачала гуляць, і яна там, ну, мне было больш-менш усё панятна, вось. Звычайна мова мяняецца, можа трэба было набыць, але яна толькі ў дэлюксах я не купляў. Ну, хз, не ведаю. Халера яго ведае, у мяне такія ж праблемы з крамай, Electronic Arts былі, сколькі не спрабаваў, што замяніць і ставіць патчы, але ў выніку проста кінуў ёй карыстацца. Ой, у мяне там толькі сімсы, і ўсё. Вось. Я лончер, то гэта страшная. Ну, яны зараз яго абнавілі. Ён раней жа быў Origin. Вось, а зараз іменно ўжо EA-Up. Ну і так, Origin быў лепш, па-моему. Origin відавочна, ты бачыў усе свае гульні, все гэта, і Up там, ну, чорт ногу зломіць. А калі пул з стімамі, як у батле, то дзіч, ды ён злятае, рэпэріцца, разлагініваецца, так. Ну, Origin таксама разлагінівалася. Я памятаю, што я ўжо ведала, што хачу зайти ў Origin, адразу ўжо пароль вводзіць. О, першая падказка. Ну і чакаем наступны. Там ёсць Titanfall, якога сюжэтку трэба прайсці. У мяне на PlayStation набыць Titanfall 2. Вось. Я праходзіла сюжэтку, но вельмі даўно я хацела бы перапрайсці. Вось. А першы Titanfall увогуле ж без сюжэткі быў. Яны яго абнавілі, а фічы з Origin ніяк перанесці забыліся так. І тыя вялікія фічы, проста якія у кожнага іншага магазіна на лончы ёсць, просто базу. Ну,
Гэта Electronic Arts. Ужо спампаваў Hellblade 2, і там ёсць украінская юху. Вау. Не, добра, я замечаю, што пасля 22 года у багата рэлізаў ужо є украінская. Ну, Hellblade 2, я зразумела. Пра другі Titanfall. Лончераў больш, чым гульняў у некаторых, так. Гэта праблема. І, дарэчы, тут насамрэч некаторыя гэтыя падказкі могуць быць забагованыя, таму што, я паўтарусь, мы зараз гуляем у непрапатчаную версію з дыска. Вось. І яна вельмі забагованая, то бок тут нават Day One патча не стаіць. Вось. І мы обязательно дойдем до момента, который просто крашыць усю гульню, і далей мы просто на гэтай версіі не сможам праходзіць. Мне трэба будзе хуценька абнавіць, у меня уже спампавалася абнова. Вось. Но тады просто у нас гульня будзе ўжо ў 30 кадрах. Вось. У 30 кадрах, но там будзе немного полепшаная картинка. Вось. Ну і, конечно, багаў не будзе. У нас тут из-за бага мы уже 2 подказки. Ну, не одну из-за багаў, а одну я просто пропустила, потому что толькі не разумела, як яны працуюць. Ну, гэта першая же локацыя. Можна будзе адразу после того, как закончым гульню на New Game Plus стартануть і дапіць гэта ўсё. А яшчэ, калі хтосьці будзе глядзець у запісе, то я першую гадзіну забыла уключыць мікрафон. Ура! Так, гэта была яна? Так, гэта была яна. Так, Тріко, абережна. Фух. І тут яшчэ прыкол у тым, што хлопчык не атрымлівае фул дэмэджа, калі ён прыгае на Тріко. То бок можна на яго спрыгнуць з любой высоты, ты не памрэш. Ну, мы зараз зноў будзем чакаць декалькі хвілін, каб у нас была зноў падказка. Ну, я ведаю, што з гэтым... Тріко. Я ведаю, вельмі цікавая штучка. Ну не чапай яе, плиз. Battle.net, Steam, EA, Ubisoft, Amazon, Epic, GOG, Legacy, Rockstar, Bethesda. Але не понимаете, працуе... Не, Bethesda уже не. По-моему, яны у Xbox уже і ўсё. Хаця, мабыць, там є гульні, типа там Fallout 76, у якой зашыт гэты Bethesda Launcher, і якой без яго не працуе. О май гад, меня рейдять. Вітаю всем рейдерам. Я гуляю зараз на PlayStation 5, таму у меня няма алёртаў. Ну, дзякую вялікі за... І за фоловы всем дзякуй. Аух, патата. Или аучу. Аучу, патата. Яго неяк прыкрылі, а і гульню ўсё адно... А што значыць... Угу. А чаму аучу? Потето. А, не, аух, потето.
Будь здароў, Трыко. Яго неяк прыкрылі, а ў гульні. Прывітанне Даскас. Дзякую за фолоу. Я як гуляў у гэты Skyrim онлайн і Fallout 76, тады запускаў праз яго. Так. Вітаю всех. Я зараз... Гэта маё не першае праходжанне, таму я зараз намагаюсь выбіць все коллектаблсы. А гэты падказкі, які ён тут дае, гэта таксама коллектаблсы тут. Вось, і яны таксама трэба іх для ачывак. Так што мы зараз чакаем. Я ведаю, Трыка, я ведаю. Будь здароў. Зноў. Вітаю, Слэшер, дзякую за рэйд. А чаму яны скардзіліся? Типа, што каб не называлі 347? 8 глядачоў гульні. Цікава. Так, яна старая ўжо. Японская. У японскіх мала вельмі глядачоў заўсёды. Дзякую, Байцраш, за фолоу. Таму што з лічбамі вядома толькі боты. Ну, хз. А всем, хто далучыўся, у нас зараз гульня не прапатчаная, то бок яна вельмі забагованая, но зато у яе 60 кадраў на PlayStation 5. Вось. Но калі мы дойдзем да моманта, калі нам крашне гульню, то мне прыйдзецца абнавіцца, таму што я не смагу далей проста гуляць. Яна будзе заўсёды крашыцца, то бок мяне будзе перагружаць на чекпоінт, я зноў туды прайду і зноў крашне. Вось. Так што я тады, мабыць, і закончу стрым. Так, ну што, гэта была тая падказка. Угу. Все, идем далей. Ой. Будь здоров. Угу. Ну же. Цяні. Яшчэ раз. Фух. Паспелі. Зараз выцягну бочку адразу, каб ён тут быў. І кушаў, калі ён сюды прыйдзе. Угу. Так, я памятаю, што тут рабіць. Я хацела давно пагуляць у Guardian, але ў мяне няма ПС, PlayStation. Ну так, было б круто, калі б, конечно, Guardian, Shadow of the Colossus выпусцілі на ПК. Ну, пакуль не. Ну, і студія гэтай уже не існуе. Ну, точнее, яна існуе, яна просто стала независимой, ну, переформировалась полностью и ушла от PlayStation. Только когда сама PlayStation захочет, а тут такой код просто дикий, что... Так, Трико, плиз. Плиз, поиграйся, погуляйся еще. Дзіўна, як спалучаецца плойка з моваю. Акурат пыса ва ўсіх жывёлах маецца. Так. Можна на мемы піліць, калі натхненне прыйдзе.
Ура! Все, вот Рико, давай, лезь сюда. Ну ты ж пролезешь, ты ж катан наш, котик. Вось. И покушай. Так, только не упрыгивай, покушай. Давай, покажи всем рейдерам, як ты добра умеешь ловить еду. Давай. Так, ты бачишь? Опа. Малайца. Вось, якой у нас є звер. Ну, давай. Прыгай. Стрибай. А я пасля Shadow the Colossus адмовіўся. Ну, ты прыгаем, мы прыгаем. Адмовіўся, бо выяла кіраванне ўсё пячонкі, а ў Гардзіане таксама кажа, што кіраванне бывае вялікае шаленства. Так. Я 2 раза заўжды надакучвае. Гульня файная, згодзін, толькі што доўгая. Ну, я стрыміць стаў, каб праходзіць до конца, а то з больш 400 гульняў, шмат пачатых, а скончатых штук 15. Так? Яна аўтэнтычная, там можна проста заліпаць у ёй. Як у вёску сваю схадзіць. Так. Тут, по-моему, таксама гэтая... Подсказка. Так, зараз. Все, идем далей. Угу, лепше же. Ну, короче, я читаю, что вы тут про Kingdom Come пишете. Ось. Так, вельмі цікаво. Так, падаем. О, гэта той момант. Зараз я чекну, нема ли тут подказки. Угу, нема. Все, спокойно идем далей. Яму не падабаюцца гэтыя, як это, абереги, талисманы.
Ой. Назад. Рика! Едя! Давай, стрибай, стрибай. У тебя атрымаецца. Дарэчы, у Гардзіне стыль студыі Колосуса праслежваецца. Так, так. У іх вельмі такія гульні, ну, не падобныя, но, напрыклад, яны заўсёды выкарыстоўваюць працэдурную анімацыю галоўнага героя. Пагэтаму ён можа так немного дзёргацца або так выглядаць і рэалістычна, і немного так, я не ведаю, дзіўна. Вось. Ну, ты мне дапаможаш? Едя! Архітэктура таксама. Так, так. І все тры гульні, і Shadow of the Colossus і Last Guardian, яны ў адным сусвеце. Яны ў разныя вельмі времена, і создатели гавараць, што яны зусім пра розныя гісторыі, што яны ніяк не звязаны, но калі вы гуляеце выку, а потом праходзіце Shadow of the Colossus і бачыце гэтую канцоўку, ну, там відавочна, што яны павязаны. Вось. Дзякую. Дзякую. Не могу тебя? Ну, ладно. Мы не будем гладзіць яго, таму што ён не захацеў. А, і, дарэчы, я памятаю, мы падходзім да гэтага момента краша. Вось. Так што гэта зараз апошнія будуць 60 кадраў, якія вы тут убачыце. Потым мы будзем на 30 ўжо гуляць. Я, мабыць, зраблю перапынак на некалькіх хвілін. Ну, мабыць, на хвілін 5-10. Бачу, што у меня уже спампован, но ўсё роўна мне патрэбен перапынак. Ну, я з кампа в OBS, дарэчы, магу ўключыць анімацыю гэтага перапынка. І што? Выратуй нас! Ну вось, гэта яно. Гэта наш фріз, якой ніяк не прайсці. Ну, точнее, є варыянт. Я могу спампаваць апдейт, немного прайсці далей. І потым зноў выдаліць гульню, зноў яе паставіць з дыска, ну, на гэтую нулявую версію, пайсці далей. Но тады там яшчэ больш такіх момантаў, то бок так трэба будзе рабіць разоў 4-5. Вось. Як-то так. Так што я зараз гэта вымкну стрым з PlayStation і магу зрабіць проста з OBS гэтую экран перапынку. Так.